калі Лукашенко непасрэдна той, што мы з вами узгадывалі, лятаў да Сі Цзіньпіня, ён ужо тады марыў непасрэдна прысягнуць, скажем так, не маскоўскому пасярэдніку, а менавіта сюзерэну у Пекіне. Я не ведаю, што ў яго тады атрымалася, што не атрымалася, але ж на сённяшні момант мы сапраўды мы бачым, я б яшчэ сюды ж у гэты ланцужок паставіў пытанне не толькі тое, што міністр замежных спраў Китая чамусьці знайшоў, скажем так, нейкую фортачку вольны час у сваім графіку для таго, каб уставіць свайго беларускага калегу прыняць, разумееце? Но это гаворыць пра тое, што Кітай ўсё ж такі зацікаўлены, да. Другое, што засталося зусім незаўважаных, тое, што прыехалі прадстаўнікі Міністэрства абароны, якія якраз займаюцца, апекуюцца адукацыяй, вырошчваннем, гадавання афіцэрскіх кадраў.